Гэта той момант, якога ўсе чакалі. Вядзьмар вяртаецца. Падчас сёлетнай цырымоніі The Game Awards кампанія CD Projekt Red прадставіла гледачам першы погляд на новую частку сагі, і ў цэнтры ўвагі ў нас будзе Цыры. Немагчыма было прапусціць бадхёрн мужчынскай аўдыторыі цягам усяго тыдня, але сам трэйлер я буду глядзець упершыню і запрашаю вас да мяне далучыцца, калі вы не змаглі адшукаць яшчэ 6 хвілін, каб паглядзець яго самі. Вы на канале Тое-сёе, з вами Карына. Паехалі! Whose immersive storytelling has thrilled players with every twist and turn. So without further ado, here's a look at the unexpected. Конечно, пачинаем з класічнага. I've watched ye grow З ванни. from a devilishly curious child into a remarkably young lass with much grace, wisdom, and kindness. Take the easy times what shape us, nay. 'Tis how we rise to face the hard times, what does that for us. Орнамент для Even art of gold, пригожості. leave the spirit to overcome adversities aplenty. Darling, sweeten. Today's the day ye fill out your destiny. Чулі пеўніка? Ну, які строй, паглядзіце, якая прыгажосць. І волошечка. Forgive me, daughter. 'Twere my only choice. I shall be the bringer of salvation. A witcher? Witcher! Whose coin did ye take? Nay, ye can't. 'Tis tradition. Chosen she is, by the gods. No! Цирі. You chose her. Падабаецца, як у Касайдзе. Так само вельмі так па-славянску. Хтосьці з гэтай вёскі заплаціў нам грошай, каб мы выратавалі гэтую дзяўчыну. І ўсіх наступных, я так разумею. Но мова незразумелая. Go, now. Nay! I must save them! Save the village! Save Ой, yourself! во-во. Сабе ратуй. О, дрожить наш медальон. To shelter! To your father! Run! Боже, хто сказав, що Цири не пригожая? Ми на одну і ту саму жанчыну зараз глядзім. Просто у людзей няма густу. Нейкі шэпт, бач, чуем. Дрэнна мне атрымалася расчуць, што там казалі. Вазель. І адразу ўсё так стала ціха. Нейкі знак кастанула. Але як быццам Цыры здольная на больш моцную магію. Страшила.
Во. Ось гэта тая магія, якую я маю на ўвазе. У маланку ператварыла, нічога сабе. І той самы наш меч срэбны. Ну во, некі ланцуг. Не, ну яна у нас уже не маленькая дзяўчынка, яна ўжо ого, якая прафесіяналка. Павага. Што адбываецца? She went to go to the woods. The chosen one. His tradition. Oh no, no, no. Не, ну яе забілі. Ці быў гэта бацька, хто запрасіў нас сюды, To go to the gods. каб выратаваць сваю дачку? There are no gods here. Угу. There are only monsters. Пашвары. Это тая самая знакомитая линия такая, ведьмара, что самые горшие пачвары гэта і ёсць людзі. There you have it, the very first trailer for The Witcher 4 from CD Projekt Red. And yes, as you saw, obviously Ciri will play the protagonist in that title. And we're very excited to hear about it. Супер. You ready to have more fun? Because Вось так, вось. І наш трейлер, нейкі ён быў не такі доўгі, як мне казалі, 6 хвілін. Так хутка праляцелі. Ці гэта быў нейкі непоўны трейлер, і трэба пагугліць і яшчэ якісьці паглядзець. Вось, дакладна ведаем, што мы будзем гуляць за Цыры, але спадзяемся таксама пабачыць нашых любімых персанажаў, спадзяемся пабачыць таго самага Геральда, і куды ж мы без Казяльца, ці як так, чакайце, як яго прозвішча, у меня ёсць ісці кніжка. Я яе чытала пэўны час, таму ўжо трошку забылася. Да, Казялец, канешне, наш улюблёны. Чакаем на гульню, канешне, яна таксама з'явіцца на канале, якія у вас ёсць думкі. Якія думкі? Адно чаканне. Будзем спадзявацца на 25-й год, канешне, не факт, што яна нават у 25-м годзе то і выйдзе, можа, у 26-м нам прыйдзецца яшчэ трошкі пацярпець. Вось і ўсё, дзякуй, што былі са мной, і пабачымся ў наступных відэа.